У Беларусь залятаюць не толькі шахеды. На мінулым тыдні з візітам завітаў сакратар Вышэйшай рады нацыянальнай бяспекі Ірану Алі Акбар Ахмадыян. Пра што з ім дамаўляўся Лукашенка? І ці не дала вось зла расколіну пасля таго, як да ўлады ў Іране прыйшоў прэзідэнт-рэфарматар Масуд Пазашкіян, высвятляла Вольга Міцкевіч. Іран сябруе з тымі, хто супраць захаду. У гэтым спісе Александр Лукашенко займае не апошняе месца. Лукашенко не проста не любіць захад, але, як і Іран, дапамагае Расіі весці вайну супраць Украіны. Пасля абрання новага прэзідэнта ў Іране Лукашенко прымаў у сваім палацы, як ён сказаў, генсека Ирана. Ваш визит еще важен потому, что волею судеб, может быть, как вы говорите, от Аллаха это все идет, мы оказались в одной лодке и абсолютно не сожалеем об этом. Нас пытаются оболгать в средствах массовой информации. Мы это понимаем, мы люди опытные, идет информационное противоборство, может быть, даже с элементами информационных войн. Тем не менее, мы и санкции, и прочее давление пока выдерживаем. Санкцыі, як пятля на шыі, ціснуць і рэжыму ў Іране, і рэжыму Беларусі, як кажуць, браты па няшчасці. Дык што ж Лукашэнку гэтым разам спатрэбілася ад Ірану? Калі казаць пра эканамічныя адносіны, то яны не вельмі вялікія, прычым фактычна за апошнія 10 гадоў 10 раз упаў аб'ём гандлю паміж краінамі. Шмат пішуць пра магчымасць супрацоўніцтва военно-прамысловага комплексу, але гэта такая тэма закрытая. Абодва бакі яе не афішуюць, і таму... Але менавіта гэты закулісны рэчы зараз найважнейшы, бо калі беларускія прадпрыемствы ваўсю працуюць на расійскіх ваенных, дык чаму не папрацаваць яшчэ і з Іранам? Тым больш сам Лукашенко шукае для гэтага геапалітычны падмурак. Острой военно-политической обстановки на Ближнем Востоке, у границ Беларуси, в этом европейском регионе, а вы серьезно втянуты в конфликт на Ближнем Востоке. Нам не просто консультации нужны, нам нужны совместные действия. Падобна, што іранскі бок разглядае Беларусь як партнёра менавіта ў сферы ваеннай прамысловасці і, магчыма, падрыхтоўкі кадраў. Таму цяпер Тэгеран яўны ўдзельнік вось і зла разам з Пуціным і Лукашэнкам. Фактычна мы можам сказаць, што саюзнікам Расіі ў яе канфлікце з Захадам з'яўляецца Беларусь, Іран, Паўночная Корея. Ну і з некай такой нацяжкай яшчэ Кітай, хаця Кітай спрабуе дыстанцыявацца і гуляе ў некую нейтральнасць у гэтым канфлікце. Ёсць у Ірана яшчэ адна вось супрацьстаяння, як яе акрэслівае Іран. Вось супрацьстаянне ахоплівае тыя краіны, дзе Іран мае свой уплыў і стратэгічны інтарэс. У межах вялікай здзелкі можна уявіць наступны сцэнар. Узамен на послабление санкций Иран послабить свой уплыв у таких державах, как Йемен, Сирия, Ливан. Хуситы перестанут атаковать суды на Чырвоным моры, и будзе неяк вырашаны конфликт у секторы Газа. То бок не будзе эскалации гэтага конфликту ў цэлым рэгіёне. Каб загарэўся ўвесь Блізкі ўсход, зацікаўлена ў першую чаргу Расія, бо гэта адцягне ўвагу Захаду ад Украіны да ўсходняй флангі, а Крэмль якраз бы марыў аб канфлікце паміж Захадам і Іранам, бо тады Расія спадзяецца развязаць сабе рукі на Каўказе. Але больш трывожная інфармацыя, што нядаўна Іран мог паставіць Расіі балістычныя ракеты. Пра гэта напісалі адразу некалькі уплывовых замежных СМІ. Недавно пришло поведомление, что Иран поставил России некие ракеты в додаток до беспилотников шахедов. Я не выключаю, что тут певная есть супрацыя с Беларусью, магчыма, некие компоненты военные с Беларуси атрымоўвае Иран дзеля того, каб будаваць эту зброю. No byłoby to bardzo nierozsądne ze strony Iranu. Калі б Іран перадаў балістычныя ракеты Расіі, гэта было б неразумна. Іран рашуча адмаўляе перадачу. Гэта стане зразумела, калі Расія выкарыстае гэтыя ракеты. Іран даўно прасіў у Расіі Су-35 і С-400, і пакуль нічога з гэтага не атрымаў.
Пасля абрання новага прэзідэнта Ірану з блоку рэфарматараў, а не кансерватараў, магло падацца, што нейкія змены ў палітыцы Ірана, калі не вонкавай, то ўнутранай могуць быць. Але Іранам кіруе не прэзідэнт, а духоўны лідар Алі Хамені, якому Лукашенко перадаў гарачыя вітанні. Очень хотел, чтобы вы не забыли передать мои самые теплые приветствия духовному лидеру Ирана, господину Хаминеи. Мы очень давние друзья и хорошо знакомы с ним. Падобна Лукашэнку, іранскі палітычны расклад блізкі да сэрцу. Ды ракетныя тэхналогіі адтуль яўна ягоным планам не перашкодзілі б. Таму такія сустрэчы з іранскімі калегамі могуць быць зусім няпростай фармальнасцю. Больш пра іранскіх гасцей і перспектывы супрацы з рэжымам Лукашэнкі пагаворам з кандыдатам гістарычных навук, экспертам у нееўрапейскіх цывілізацыях Яўгенам Красуліным. Спадару Яўген, вітаю вас. Дзень добры. На сустрэчы з сакратаром Савету бяспекі Ірану Лукашенко паводзіў сябе не з пазіцыі кіраўніка краіны, ён заісківаў, запрашаў прэзідэнта наведаць Беларусь. Ці, уласна, змена прэзідэнта Ірану зрабіла праблему для Лукашэнкі? Тут узнікае пытанне такое. Вось Ахмед'ян прыехаў у Беларусь 13 верасня, калі я не памыляюся, дзе ён быў напярэдадні. Напярэдадні ён быў у Маскве, і калі мы паслухаем, дакладней пачытаем тое, што публікавалася ў сродках масавай інфармацыі па сустрэчы Ахмед'яна і Пуціна, мы, уласна кажучы, там толькі памяняць прозвішча Пуцін на Лукашенка і ўсё. І будуць тыя ж самыя справаздачы. Власна кажучы, гэта такія дзяжурныя фразы, якія вымаўляюцца на публіку. Сапраўдныя мэты і, скажем так, павесткі гэтых сустрэчаў, гэта, хутчэй за ўсё, крышачку іншыя. Не, канешне, былі гэтыя словы і былі запрашэнні, такія, можа, крышачку фармальныя, ці нават пратакольныя. А пра што размаўлялі, тут, канешне, пра гэта не будуць публічна казаць у прэсе, але здагадацца цалкам можна па настроях што аднаго, што іншага боку, што трэцяга боку, які прыязджаў з візітам да першых двух. Уласна, і пра што магла весціся гаворка? Пра якую супрацу? Вось прасцей, канешне, казаць пра тое, пра што яна магла ісці ў Маскве. У Маскве яна магла ісці ў першую чаргу, канешне, пра праблему паўднёва-каўказскіх калідораў, транспартных, гандлёвых. Там вельмі так востра перасякаюцца інтарэсы вялікай колькасці дзяржаваў. І, канешне, гэта вельмі актуальна, у тым ліку для Расіі, якая раней, і цяпер мае ілюзію пэўнага кантролю над тым, што адбываецца ў Паўднёвым Каўказе. Але пасля таго, як канфлікт паміж Азербайджанам і Арменіяй практычна быў вырашаны, Расія імкліва губляе гэты самы ўплыў. І каб яго не згубіць канчаткова, яна актыўна ўдзельнічае ў такой, даволі старой ужо ініцыятыве, як міжнародны калідор поўдзень-поўнач. Гэты калідор праходзіць праз тэрыторыю Ірану, на поўдзень ён ідзе да Індыі, да порту Мумбаі, а далей ад Ірану на поўнач праз Азербайджан, праз тэрыторыю Расіі у Петербургскі порт. Праходзіць яшчэ праз тэрыторыю Грузіі. І вось для Расіі, канешне, гэта вельмі істотны такі праекцік, праз які яна хоча захаваць хоць нейкую частку ўплыву на сітуацыю на Паўднёвым Каўказе. Перасякаецца з гэтым праектам іншы праект, гэтак званы сярэдзінны шлях, які ўваходзіць у ініцыятыву Кітаю, пояс-шлях. Ён ідзе ад заходняга Кітаю праз краіны Цэнтральнай Азіі, Каспійскае мора, у Азербайджан, і далей вось ёсць варыянт праз Арменію, праз Зангізур. Ёсць варыянт па іранскай тэрыторыі. І вось гэты шлях, канешне, тут зноўку вось гэтае сутыкненне інтарэсаў Арменія-Іран. Расія ўсё ж такі спадзяецца на нейкія там свае ўплывы па дамоўленасцях, якія былі заключаны раней. Расія кантралюе
тое, што ідзе транзітам праз тэрыторыю Арменіі з Азербайджану. Ось яна мае нейкую ілюзію захавання кантролю над Зангезурскім калідорам. Ну, Іран власне, гэтаму так, проціпастаўляе сваю. Парламент Ірану, уласна, рабіў заўвагу Расіі, каб тая не ўмешвалася ў стасункі Арменіі і Азербайджана ў справе Зангезурскага калідору. Але ці не вынікае так, што з новым урадам краіна шукае нармалізацыі стасункаў з захаду, выхаду з крызісу, адмены санкцыяў, і, уласна, гэта можа стварыць праблемы для планаў Лукашэнкі? Перш за ўсё, адмена санкцыяў тут гаворка не ідзе пакуль. Гэта будзе вельмі моцна залежыць ад паводзінаў іранскае кіраўніцтва. Пакуль нічога не указвае на тое, што гэтыя паводзіны нейкім чынам зменяцца. Хоць, канечне, прысутнічаюць падставы лічыць, што тэарэтычна гэта магчыма. Выключаць гэта нельга. Бо зноўку вяртаючыся вось да сітуацыі з Іранам, мы неяк ужо за апошнія часы прызвычаіліся бачыць Іран як адназначна чальца вось гэтай новай восі зла, які далучаецца да краін, якія процістаяць захаду ці глобальнай поўначы, як там кажуць цяпер. А насамрэч у Ірана крышачку іншае бачанне міжнароднай сітуацыі і будучыні міжнародных стасункаў. У Ірана традыцыйна быў лозунг ні з захадам, ні з усходам. Цяпер гэты лозунг, гэта пэўную такую самаізаляцыю Ірану на міжнароднай арэне прадугледжвала, што у чымсьці рэалізоўвалася за апошнія дзесяцігоддзі. Цяпер Іран крышачку змяняе свае падыходы. Ён, канешне, выступае за шматпалярны парадак у свеце. Ён выступае супраць лідарства Злучаных Штатаў Амерыкі, і гэта збліжае яго з Расіяй і Кітаем. Але Іран, прынамсі цяпер, не бачыць сабе адназначным саюзнікам Расіі і Кітаю. Ён хоча тут пераследаваць нейкія свае інтарэсы. У шэрагу замежных медыяў прагучала інфармацыя пра тое, што Іран збіраецца паставіць балістычныя ракеты для Расіі. Ці гэта сур'ёзная эскалацыя і ці адважыцца на такі крок Іран? Вось тое, што вынікае з пазіцыі Ірану, я б казаў, што балістычныя ракеты, хутчэй за ўсё, не паедуць у Расію, хоць тут таксама шмат што можа змяніцца, но калі яны паедуць, гэта значыць, што Іран абірае шлях канфрантацыі з, скажам так, большай часткай свету, у першую чаргу з краінамі захаду. Ну і гэта будзе для Ірану даволі дзіўны выбар. Бо, уласна кажучы, ні Расія, ні Кітай не кампенсуюць яму тыя, скажам так, магчымыя інвестыцыі, якія ён можа атрымаць у выпадку нармалізацыі адносінаў з захадам. Зноўку, шмат хто чакае ад Пежешкіяна нейкія крокі ў кірунку захаду. Новы іранскі прэзідэнт пакуль гэта не дэманструе. Наадварот, у яго рыторыка, як, уласна кажучы, ва ўсіх гэтых іранскіх ястрабаў. Но, тым не менш, відавочна, што іранскае кіраўніцтва, і зразумела, што гэта не рашэнне Пезешкіяна, гэта, хутчэй, рашэнне вярхоўнага лідара, бо, ўрэшце, ён вырашае ўсё. І, дарэчы, Ахмадыян – гэта прадстаўнік менавіта аяталы Аль-Хаменеі, вярхоўнага лідара Ірану. Гэты лідар, ён не хоча канфрантацыі, тым больш, што зноўку Іран чакаюць непростыя моманты ў сувязі з зменай вярхоўнага лідара. Власна кажучы, Алі Хаменеі ўжо чалавек такога добрага ўзросту, і ідуць размовы пра хуткую, магчыма, вымушаную замену вярхоўнага лідара. І шмат хто з аналітыкаў і экспертаў, назіральнікаў лічыць, што ў гэты момант іранская мадэль, вось гэтая мадэль аятолаў будзе найбольш уразлівай. Канешне, Ірану пры гэтым не трэба іранскаму кіраўніцтву, каб былі яшчэ нейкія дадатковыя фактары рызыкі, як там процістаянне з краінамі захаду за паставак балістычных ракетаў Расіі ці з-за нейкіх іншых радыкальных крокаў у бок вось гэтай гіпатэтычнай восі зла.
Спадараў Евген, вы зазначылі, што Іран, магчыма, чакае змена духоўнага лідара краіны. Лукашенко перадаваў яму прывітанне, у яго быў усталяваны з ім кантакт. Ці гэта вялікая страта для беларускага дыктатара, або стасункі Ірану і Беларусі і так не былі перспектыўнымі, і яны базаваліся выключна на жаданні Лукашэнкі наладзіць супрацу? Ну, тут зноўку, зыходзячы з той інфармацыі, якая даходзіць з Ірану, ужо нават прынята рашэнне, хто будзе наступным духоўным лідарам, верхоўным лідарам Ірану у выпадку, там, скажем, калі з Аяталой Алі Хаменеі штосьці здарыцца. Ці ён сам пакіне гэтую пасаду там праз стан здароўя, ці яшчэ што-небудзь. То бок, іранскае кіраўніцтва яно робіць усё магчымае, каб зрабіць як мага менш балючым гэты пераход. І хоць пры гэтым пераходзе ўзнікне, канечне, крытычная сітуацыя рызыкі, тым не менш, наўрад ці можна казаць, што, скажем так, адразу пасля гэтага пераходу штосьці зменіцца ва ўнутранай ці знешняй палітыцы Ірану. Так што тут для беларускага рэжыму наўрад ці трэба чакаць штосьці такое звышнатуральнае і непрыемнае для сябе. Іншая справа, што сапраўды ў гэтых адносінах у першую чаргу палітыка. Не эканоміка, не ўзаемная выгада, скажем так, ад развіцця эканамічных сувязяў, а палітыка. Таму размовы пра вось гэтую супрацу шчыльную і павелічэнне яе, павелічэнне аб'ёмаў гандлю, гэта ідзе яшчэ там з 2000-х гадоў, яшчэ памятаеце, Махмуд Ахмадзінеджад, які перайначаны у Махмуда Адалжидинджад. І нічога канкрэтнага, нічога такога, што можна было б памацаць, што магло б прынесці нейкую там, не ведаю, капейчыну ў беларускі бюджэт, ці, скажам, палепшыць сітуацыю эканамічную, гэтага не бачым. Тут, уласна кажучы, звычайная для такіх сітуацыяў карцінка сяброўства паміж выгнаннікамі. Іран пад санкцыямі, Беларусь пад санкцыямі. Вось гэта, скажем так, набліжае аднаго да аднаго, і ў выніку вось атрымліваецца такі палітычны, не тое што саюз, а палітычны дуэт, які складаецца з рэверансаў аднаго і іншага боку. Практычных вынікаў гэта не нясе. Мы бачым, што ў Ірана не ўсё добра і з Расіяй, дзе ёсць, уласна кажучы, пэўны інтарэс. З Беларусю там будуць па такім астаткавым прынцыпе гэта ўсё ісці. Ну, будуць вось такія палітычныя кантакты, можа, будуць візіты, но гэта не будзе мець, прынамсі, у эканоміцы ніякіх наступстваў. Канешне, можа быць сітуацыя, калі Іран пусціцца ва ўсе цяжкія і ўсё ж такі вырашыць канкрэтна проціпаставіць сабе краінам Захаду і далучыцца зноўку да гіпатэтычнай восі зла. Ну, тады, можа, будуць нейкія кантакты больш шчыльныя, но выключна, хутчэй за ўсё, у ваеннай сферы, будуць спрабаваць злепіць нешта вось з дзвюх гэтых не надта адэкватных, не надта здаровых сістэмаў, ну, сістэмаў менеджменту, тэхналогіі, вытворчасці і гэтак далей. Кітай апошнім часам займае ўсё больш нейтральную пазіцыю ў дачыненні да Расіі і яе падтрымкі на міжнароднай арэне. Беларусі ж заявлялі пра тое, што нужна нармалізаваць стасункі з еўразвязам з суседзямі. Тым не менш, мы бачым, што Лукашенка гэтага не спяшаецца рабіць. Ці можа Кітай даціснуць Лукашэнку, каб ён спыніў міграцыйны крызіс? Но тут зноў розныя аспекты ў гэтым пытанні ўзнікаюць, якія падчас паміж сабой не спалучаюцца. Ну, вось, напрыклад, што тычыцца падтрымкі Расіі Кітаем. Было адразу зразумела, што Кітай не ўпішацца за Расію ў поўны рост. З іншага боку, было таксама зразумела, што выцякае з канцэпцыі знешняй палітыкі, сусветнага уладкавання кітайскага, што Кітай не будзе адкрыта вось выступаць супраць Расіі, там ціснуць на яе.
ён будзе падтрымліваць права Расіі на нейкія самастойныя рашэнні, але пры гэтым ён будзе абмежаваным, па-першае, праблемай тэрытарыяльнай цэласнасці дзяржаў, дзе ў яго свае інтарэсы ў сувязі з Тайванем, а па-другое, гэта міжнародныя санкцыі. Тое, што яму ні ў якім разе не трэба. Таму ён будзе ўціхую там, калі будзе магчымасць, даваць Расіі нейкія там тавары, нейкія, можа, тэхналогіі, но так, каб гэта не было заўважным і так, каб ён не нарваўся на канкрэтныя санкцыі. Таму ён паступова вось ідуць гэтыя санкцыі ў наступ, яны удасканаліваюцца, механізм іх імплементацыі таксама удасканаліваецца, і па меры удасканалення гэтых механізмаў Кітай паступова звужае сваю супрацу з Расіяй, там у тым ліку ў фінансавай сферы, на якую так спадзяваліся расейцы, што Кітай іх выратуе. І таму, канешне, тут у Кітаі інтарэсы не ў тым, каб Расія жыла, каб яна перамагла. Не. У Кітаі ёсць свае інтарэсы, каб развівалася эканоміка, а дзеля гэтага неабходная супраца з іншымі рэгіёнамі, у першую чаргу з еўрапейскім рынкам, з паўночнаамерыканскім рынкам, і, адпаведна, сварыцца з гэтымі рынкамі ніякага рэзону няма. Што тычыцца там ціску на Лукашэнку ў сувязі з сітуацыяй на мяжы паміж Беларусій і еўрапейскім звязам, тут таксама ёсць нейкія інсайты, вось недавно публікавалі, што там усё ж такі Кітай звяртаўся да Лукашэнкі з просьбай вырашыць гэты, скажем так, паменшыць свой ціск, і мы бачым, што гэты ціск паменшыўся. Я думаю, што тут Кітай мог нічога не казаць, ён нават глядзець у бок Лукашэнкі не абавязкова яму было, бо Лукашенко сам разумее, уласна кажучы, ці ягонае атачэнне, што тут могуць узнікнуць праблемкі з Кітаем у сувязі з транспартыроўкай тавараў кітайскіх. Вось тут, дарэчы, узнікае і тэма паўднёва-каўказскіх калідораў, калі сярэдзінны шлях прыйдзе на замену паўночнага шляху, у якім у тым ліку задзейснена і Беларусь. І кітайскія тавары пойдуць у Еўропу не праз Беларусь з Расіяй, а праз паўднёвы Каўказ, праз Турэччыну, праз Балканы і далей паўсюль. Праз Украіну, у тым ліку, праз Адзескі порт. І тут, зноўку, для Кітаю таксама можа у некаторым сэнсе зменшыцца інтарэс да Беларусі, у тым ліку і да рэжыму беларускага ў сувязі з тым, што ўзнікнуць вось гэтыя альтэрнатыўныя маршруты. Тым больш, што ўсё ж такі сітуацыя ў Расіі такая, што можна чакаць самых розных сюрпрызаў, якія паставяць пад пытанне слушнасць вось гэтых калідораў праз Расію. Дзякую за гэтую размову. Евген Красулін, кандыдат гістарычных навук і эксперт у нееўрапейскіх цывілізацыях, каментаваў перспектывы беларуска-іранскіх дачыненняў. Дзякую. Дзякую.